Я ізноўку радая вітаць вас. Гэта наперад у мінулае мы сустракаемся, каб распачаць супольнае падарожжа па спрадвечныя каштоўнасці. Іх дагэтуль можна адшукаць, варта толькі збочыць з цэнтральных шляхоў. Спадзяюся, вы складзеце нам кампанію. Едзем. Гэтым разам мы завіталі ў вёску Лебедзева, што ў Маладзечынскім раёне. Вёска багатая на гісторыю, а вось ці захаваліся тут фальклорныя здабыткі, будзем высвятляць разам. Пачынаем знаёміцца. Девка плача, замуж хоча. Не бушуй воде, пойдешь в поле, ты у поле нарешься, ты у поле нарешься. Не плачь, девка, пойдешь замуж, ты замужем наживешься, ты замужем наживешься. З канца сакавіка мы вернемся ў сапраўднасць у сталічную студыю гуказапісу. Мінуў пэўны час, за які была праведзена работа па падрыхтоўцы народнай песні да трансфармацыі. І сёння пад наглядам Максіма Осіпава юная спявачка Анастасія Гламозда будзе запісваць вакал. Але найперш знаёмімся. Анастасія Гламозда, спявачка, аўтар песняў, нарадзілася ў Мінску. З маленства выступала на розных конкурсах і фестывалях. Цягам 2 гадоў займалася ў мастацкім цэнтры дзяцей і моладзі. Тады ўзяла ўдзел у міжнародным конкурсе «Я магу» і стала яго лаўрэатам. Апроч таго, Анастасія – лаўрэат 2-й ступені міжнароднага конкурсу «Скрыжаванні-2017». Жыце-быце, жыта-збаце, дачок аддаваце, сыноў ажаніце. Быть вам здоровыми, як зимой вода, веселыми, як весна, богатыми, як осень. Дай вам, Боже, пан гаспадару, і ў каморы, і ў лаборы. Благослови, Боже, на житочка рот, на статочка плод, усім людям здоров'я. Будь ваша здоровы, як рыжык баровы, майце торбу грошай, жывіце ў раскошы, усяго даволі, а бяды ніколі. Благослови, гаспадар, вясну закликати. Благословляю и запрошаю. О! Давайте мы вас одолим тушкой. Тушкой символом весны. Мы звычай зямлі сваёй зберагаем. Усіх гасцей з пачастункамі сустракаем. Частуйцеся, калі ласка. Свята песні кончаем, ясну красну каем, ходим дружно хороводом, мы сонейка погоду, ходим дружно хороводом, мы сонейка погоду, счастья долю шукаем, мы землю отмыкаем, как зажить и
Дякую этому дому, пойдем к другому. Жыхар Лебедзева Антон Апанасевіч ашчадна збіраў фактычныя і міфічныя звесткі пра вёску і выдаў іх кнігаю пад назвом «Лебедзева сага». Згодна з гэтымі матэрыяламі сяліба доўгі час называлася «Лебедзева дно». Быццам раней на гэтым месцы разлілося вялікае возера. Людзі, што жылі на ягоных берагах, вудзілі тут рыбу, палявалі ў чаратах на качак, касілі на лугах буйныя травы. Называлася возера Лебедзевым, таму што пасярод яго на выспе здаўна жылі лебедзі. Людзі верылі, што гэта яны ахоўваюць возера. Але аднойчы з'явіўся неяк там злы чалавек і падстрэліў самага вялікага лебедзя-важака. З таго часу пакінулі птушкі возера. Праз нейкі час вада выцекла, сплыла ў вялікую раку, пазносіла хаты, патапіла скаціну, змыла з палетка ўраджай. Мінуў час, забыліся людзі гэтую гісторыю, пачалі ізноў сяліцца на дне былога возера. Таму і назвалі вёску Лебедзева дно, але з цягам часу назоў скараціўся і засталася толькі першая частка – Лебедзева. Праграма «Наперад у мінулае» вандруе па Беларусі ў пошуках ацалелых культурных здабыткаў. Гэтым разам мы у Маладзейшынскім раёне запісваем абрад гукання вясны. Девочкам порядочку, малым деткам паялечку. На добрый век, на долгий быт. Жите, быйте, жито звати. Дочок отдавайте, сынов ожените. Быть вам здоровыми, як зимой вода, богатыми, як осень, веселыми, як весна. Дай вам, Боже, пані господару, і у каморы, і у аборы. Благослови Боже на житочка рот, на статочка плод. Усім людям здоров'я. Благослови господарыня весну заклякать. Благословляем. Зразумела, што абрад, запісаны намі ў Лебедзева, адноўлены і адаптаваны пад сучасныя варункі. Што сталася нетыповым, дык гэта своеасаблівыя традыцыі, падобныя да валачобных. Дзеці і дарослыя ходзяць па надворках, спяваюць песні, зычаць гаспадарам усяго добрага, а тыя ў адказ аддзячваюць іх пачастункамі. Мы ўвернемся ў вёску адразу пасля таго, як паназіраем, як ідуць справы тут, у нашай студыі гуказапісу. Удобно все, да? Или можем еще что-то подстроить там? Удобно. Ну, давайте попробуем. Жавороночки, прилетите, весну красную принесите, как сонечка засветила, как снег белый растопила. Давай еще разок. Ой, пролетали два голубушки, ясно-красно на весь свет, ясно-красно на весь свет. Ой, проносили два голубушки, ясно-красно на весь свет, ясно-красно на весь свет. Я не сгубили
ясно-красно на весь свет, ясно-красно на весь свет. Свято песенькой зустракаем, весну весело мы гукаем. А зимочку приберите, бо зимочка надоела, все хлебчики переела. Шестидолечку мы гукаем, мы землю свою отмыкаем. Жито, житенька, хай рунуя, кветки красочки, хай квитнеет. Жавороночки приносите, весну красную приносите, как солнышко засветило, как снег белый растопило, как садики расцветило. Жавороночки прилетите, землю матушку обудите, и дождиком напоите, как травушки нарастила, как воликов накормила. Жавороночки прилетите, теплое летенько принесите, а зимочку приберите, о, зимочка надоела, на хлебушке принаела. Як распавядае ў сваёй кніжцы Антон Апанасевіч, ёсць асобная легенда і пра тутэйшую рачулку. Цячэ праз Лебедзева рака Нявежа. Людзі расказваюць, што жылі тут некалі муж і жонка. Жанчыну звалі Лебедзь. Яна была працавітая, прыгожая і цярплівая, а муж гульта і распуснік. Аднаго разу, не вытрымаўшы здзекаў мужа, Лебедзь ператварылася ў возера і паплыла ад яго разам з вадою. Людзі пачалі наракаць мужыку: «Эх ты, Нявежа, такую жанчыну не змог утрымаць». Заплакаў муж. Слёз было столькі, што муж і сам стаў рэчкай і рушыў даганяць сваю лебедзь. З цягам часу ў возера знікла, рэчка абмялела, а назва захавалася дагэтуль – Нявежа. Пришла весна, к нам пришла весна, к нам пришла весна, к нам пришла весна. Абавязковы рытуал, які можна сустрэць амаль паўсюдна, пазбаўленне ад усяго старога праз ачышчальны агонь. Тут у Лебедзева ў старажытным радзівілаўскім парку паляць марэну, водзяць карагоды і, канешне, заклікаюць вясну. А ў нашай студыі гуказапісаў пакрысе пачынае акрэслівацца новае гучанне старой песні. Давай еще пишем. Каб сонечка засвяціла, каб снег белы растопила, каб садики раскветила. Угу. Ну, то, что я вижу сразу, это вот в этом открытом месте в третьем куплете сделать вот эти ответы такими типа пачечками или даблами. Угу. Давай я схожу, сейчас запишу, а потом она может что-то продублировать.
Гуканне вясны ў цэнтральных раёнах Беларусі. Сёння мы з вами ў вёсцы Лебедзева, што пад Маладзечна. Огонь, ты ясно, как солнце не погасло, как травка зеленела, как утка жито стела. Горы, огонь, ты ясно, как солнце не погасло, как травка зеленела, как утка жито стела. Горы, огонь, ты ясно, как солнце не погасло, как травка зеленела, как утка жито стела. Я працягваю распавядаць вам гісторыю паводле звестак, занатаваных у кнізе Антона Апанасевіча «Лебедзева сага». Ёсць непадалёк ад вёскі мясціна, якая называецца Быкоўка. У даўнія часы ў розныя бакі ад вёскі на дзесяткі вёрст былі лясы. У пушчы вадзілася багата розных звяроў, блукалі і медвядзі. Аднойчы ўлетку, калі на адной з палян пасвіліся каровы, мядзведзь задраў быка. Адсюль быццам і ўзнікла назва «Быкоў рог», а пазней гэты выраз скараціўся да «Быкоўка». Так дагэтуль і называюць. Засвятила, как снег белый растопила, как в садике расцветила. Вороночки прилетите, землю матушку обудите и дождиком напоите, чтоб травочки нарастила, как воликов накормила. Вороночки прилетите, теплолетика принесите, а зимочку приберите, бо зимочка надоела, нам хлебушки переела. Мы зноўку робім крок з мінулага ў сапраўднасць. Як вы маглі ўбачыць, у Лебедзева таксама традыцыйна выпякаюць жавароначкаў, а пасля падкідваюць іх высока ў гору, бліжэй да сонейка. А тут у нас у студыі гуказапісу ўжо набліжаецца да фіналу працэс стварэння новага музычнага атачэння для старажытнай беларускай песні. Давайце паназіраем. Жавороночки, прилетите, теплолетейка принесите, а зимочку приберите, бо зимочка надоела, нам хлебушки переела. Настя, все класс, вот класс, настроение ты поймала, все прикольно. Можешь чуть-чуть дать подачи и не совсем в том месте. Нам хлебушки Сейчас. Жавороночки. Вот. Принесите. Пропускаешь. Жавороночки. Ну, то.
Да, было хорошо, Вот, да. Смотри, и только сделай где-то на квинту выше. Ну, чтобы оно, может а то быть- ты так внизу растворяешься Да, очень. активней. Активней, сразу напор. То есть это, понимаешь, это как будто основной голос тут такой. Кульминация, в принципе, всего произведения. Вы сталіся сведкамі стварэння новага аблічча для старажытнай беларускай песні. Слухайце жаваронышкі прыляціце ў выкананні Анастасіі Гламозда. Я ж чакаю вас роўна праз тыдзень. Убачым супольнае гуканне вясны з розных рэгіёнаў. Завітвайце ў належны час.